Усё, што да вечара было 9 жніўня, мне даволі спадабалася. Той гвалт, які пачаўся, гэта было жудасна, але гэта была рэакцыя на тое, што мы захацелі жыць у новай краіне. Год быў лайно, але мне няма на што наракаць. Я пабываў у Кіеве, чуў, як працуе СПА, таму слава ЗСУ, катаўся там на БТР, пазнаёміўся з вялікай колькасцю вельмі годных людзей і прывёз адтуль першы мільён для маліны. Жыццё складаней, чым там маліна, жыццё гаўніна, жыццё свініна, жыццё каніна, жыццё ўсё што заўгодна можа быць. Мне падавалася да 20-го году, што твоё сталенне, тваё развіццё гэта раўно аб'ёму кантроля гэтага жыцця, што чым больш ты кантралюеш, тым больш дарослы ты чалавек, тым больш дасведчаны чалавек, тым больш ты, не ведаю, класны спецыяліст і гэтак далей. А цяпер я разумею, што да жыццё трэба практыкаваць іншы падыход, што чым да большай колькасці сітуацый ты гатовы, тым лепей ты. Жыццё, безумоўна, не маліна, але у падыходзе да назвы гэтага праекта, у падыходзе да вайба гэтай фразы, сэнс у гедонізме, што ёсць прага да таго, каб зрабіць жыццё маліна, ёсць прага да таго, каб зрабіць гэта жыццё якасным, кайфовым, прыгожым і нейкім натхняльным. То бок сэнс менавіта ў тым. Жыццё, безумоўна, можа быць гаўнінай, але ты мусіш рабіць максімальныя высілкі для таго, каб яно стала малінай і для таго, каб у выніку ўсё было сапраўды лепей. Гэта гісторыя, не ведаю, місіі, там, праекта, і я разумею, што і вы так жа працуеце. Перамогі можа не быць, вяртанне ў Беларусь можа не быць, усё можа быць суперкепска. Але мы павінны назапашваць гэты досвед, змагацца за гэтую Беларусь далей на максах, рабіць гэта максімальна якасна для таго, каб, магчыма, не ведаю, нашы дзеці прыйшлі і ў іх атрымалася. То бок самае простае гэта абняць сябе за калені і згніць ад колькасці слёзаў, якія ты пральеш там, потому што не атрымліваецца. Ведаеш, калі самалёт, аэрафобію маю адзначым яшчэ раз, калі самалёт злятае, ён жа ўзлятае, там абавязкова соніка. Таму вось мэта ў тым, каб узляцець, і ўсё будзе добра.